А мы Масленку дожидали, лёли, Наша спевная суполка давно існує, і ми співали задовго до 20-го года. Співали на вулиці, у тым ліку і на Ленінській так само, наші пішохідні так само співали. Часто це було з інструментами, наприклад, мог дуда щось поіграти, дівчата могли щось потанчити, потім спонтанно запеть. То був такий хеппінінг. І, в принципі, це для Ленінська наша пішохідна, садова і характерна штука, тому що там завжди шмат було вуличних музиків. З гітарами, з мандолінами, з укулелями, чим завгодно. У 20-м годзе ў Беларусі здарылася што? Здарыліся пратэсты. І цяпер улады разглядаюць любую вылазку на вуліцу як акт пратэста. Напрыклад, это можа быць як песня, танец, што заўгодна. Зараз мы прыйшлі да той сітуацыі, што арганізоўваць нешта, любое мерапрыемства, просто чыста культурнае, вот асабіста для мяне, я на сабе гэта адчуваю, стала неверагодна складана. Мы танцуем на вуліцы, танцуем на грамадскіх месцах, адным з такіх месцаў з'яўляецца наша ратуша, сімвол Магілёва. Вот. І так атрымалася, што падчас пратэстаў нашых много людзей аказалася там, і музыкі пачалі іграць, і мы пачалі спонтанна проста пад гэта танчыць. І так выбудаўся такі вакол нас карагод, і там все хлопалі, і такую атмасферу стварылі пазітыўную, радасную. І потым я памятаю момант, калі пачаліся, скажам так, прэтэнзіі да дырэктара ратушы былога ўжо Бацюкова Алексея, яго потым звольнілі. Вось мы вырашылі яго падтрымаць і зрабіць танцы там, каля ратушы. Не было сцягоў. Адзінае, што мы выразалі белыя чырвоныя сардэчкі, выцінанкі, і там фоткаліся з імі. І потым, праз нейкі час, за гэтыя танцы нас пачалі, нават не мяне, а іншых маіх сяброў, актывістаў, цягаць у раусы. Былі да нас прэтэнзіі. Нам паказвалі фотаздымкі нас на танцах, нейкія нібыта неправільныя жэсты мы там паказваем, а мы там паказвалі звычайныя танцавальныя фігуры, проста лявоніку тую ж самую, дзе трэба вось так зрабіць, да? Гэта расцэньвалася як зіга. Шэстовскі знак вітання, нам так і сказалі. Па сутнасці я раблю і працягваю рабіць тое, што рабіла наша суполка, наша танцавальная суполка, песенная суполка і раней. Проста акрамя танцаў ад нашай суполкі, яшчэ спонтанна людзі танчылі падчас розных дваравых актыўнасцяў. І тым ліку нашы актывісты. Нельга сказаць, што это такая наша сетка, проста распаўсюдзілі мы свой уплыў на ўвесь горад. Спонтанна людзі ўмеюць танчыць, і калі двор збіраецца, яны там гэтыя танцы таксама праводзілі. Там мы займаемся афіцыйна пры палацы культуры в обласці, там праводзяцца рэгулярныя заняткі раз і два на тыдзень нават. Все роўна наша вся культура гэтая будзе жыць, таму што для яе існавання што патрэбна? Толькі чалавек сам, які пранясе праз усе гэтыя ліхалецці з сабой любоў да мастацтва, да традыцыі, таму што гэта сапраўднае. З масліцам праблюда